На адным з дамоў пралетарскага завулка ў Ганцевічах Шыльда. Тут жыве ўдзельнік Вялікай Адчыннай вайны. Іосиф Ігнатович Курлович сёлета рыхтуецца азначыць 95-гадовы юбілей. Ён дагэтуль актыўны, бадзёры і нават займаецца агародам. У гэтым яму часта дапамагаюць школьнікі і навучэнцы мясцовага прафесійнага ліцэя. З імі ён дзеліцца ўспамінамі, дае парады. Ён і сам быў, можна сказаць, хлапчуком, калі пачалася вайна. Пайшоў у партызанскія сувязныя, а ў 44-м быў мабілізаваны на фронт. Я попал сразу в 236-й запасной полк 69-й армии Первого Белорусского фронта. Месяц нас обучали связи. Однако меня сразу на передовую в разведку. И я до конца войны пробыл разведчиком артиллерии. Освобождал Варшаву. Ну, естественно, штурмовал, как и вся армия, Берлин. Канешне, кажа ветэран, на вайне давялося пабачыць усякага. Дагэтуль не можа забыць раку Віслу, усю чырвоную ад крыві, а таксама адвагу ўсіх без выключэння байцоў Чырвонай арміі. Там каждый час, каждая минута я был буквально в улье пчели там пулеметы, автоматы, потому что это первая траншея от противника. Нам ничего не было страшно. Нам вперед приказ выполнявший не только мной, а всем, каждым солдатом. Убьет, не убьет. Ну, убьет, так убьет. Жонка Іосифа Ігнатовича, з якой ён пражыў ужо 70 гадоў, кажа, муж і дагэтуль усё ўспамінае страшныя дні военного лихолетия. Рассказывала, как начнут бомбить, то, говорит, земля трясется. Вот. Очень много смотришь убитых людей, раненых людей. Вот. Ну, конечно, это не забывается, вот эта кровь, которую всю войну видели. На вайне Іосиф Ігнатович двойчы быў паранены, атрымаў медалі за вызваленне Варшавы і ўзяцце Берліна, а таксама 3 ордэна – Чырвонай зоркі і Айчыннай вайны першай і другой ступеняў. Пасля вайны працаваў у леспрамгасе, вырасціў жонкай 3 дзяцей, якія падарылі яму 4 унукаў і 5 праўнукаў. Сёння Іосиф Ігнатович працягвае займаць актыўную жыццёвую пазіцыю, заўсёды з ахвотаю удзельнічае ў сустрэчах са школьнікамі і прызыўнікамі. Хотелось бы молодежи, чтобы она была такая, какими были мы в прошлые времена. Мы были преданы народу, родине. Алена Ракудзіяна Мішчук, Миколай Руцкі, телерадіокомпанія «Брест».